Саша в знайомій сукенці лежала під яблуні і читала. Яна не ўзняла галавы, быццам нічога не чула. Пазней, значна пазней, яна прызналася, што ўбачыла Петра яшчэ за вёскай, на дарозе, і таксама спалохалася. Нават спачатку падумала схавацца, а дачку гаспадыні папрасіць, каб тая сказала, што яе няма дома. Але зразумеўшы, што гэта і наіўна, і непрыгожа, і жорстка, яна, каб не выдаць свайго страху, свайго хвалявання, засталася ляжаць, глядзець у кнігу і слухаць спалоханыя ўдары ўласнага сэрца, размову Пятра з Нінкай, яго паспешлівыя крокі. Пятро спыніўся за колькі крокаў ад яе. Недзе ў глыбіні душы ўспыхнулі крыўда і рэўнасць. Пісала, што часу няма, а сама ў садзіку кніжачкі чытае. Але крыўду гэтую захліснула гарачая хваля пяшчоты. Ён шэптам паклікаў: «Саша!» Яна ўзняла галаву і шырока расплюшчыла свае вялікія прыгожыя вочы. У водсвеце вячэрняй зары зусім пунцовым зрабіўся яе твар. «Ты?» Пятра ашаламіла такое яе здзіўленне. Ён стаяў разгублены, бездапаможны, варты жалю. Саша зразумела, што ён адчувае, і хутка ўзнялася, села на кодры, на якой ляжала, паправіла сукенку і працягнула руку. «Ну, добры вечар, будзь госцем!» Ён паціснуў яе руку і зморана апусціўся побач. Стаміўся. І гэта яе такое простае і ласкавае запытанне расчуліла да слёз сапраўды страшэнна зморанага хлопца. Ён з удзячнасцю паглядзеў на Сашу затуманенымі вачамі і, не маючы сіл вымавіць слова, прыпаў вуснамі да яе рукі. Але яна адняла руку і адсунулася ад яго. «Не трэба, Нінка падглядае. І наогул, ведаеш што? Ты будзеш маім братам». «Братам? Але я скажу, што ты мой брат. Навошта? Я не хачу, каб у вёсцы загаварылі, што да доктаркі прыязджаў жаніх». Раней яна ніколі не гаварыла такіх слоў, як жаніх, нявеста. Юнацтву яны здаюцца занадта грубымі. Але цяпер слова гэтае не абразіла Пятра, а наадварот узрадавала, і ён ахвотна згадзіўся. «Добра, буду братам. Кім хочаш, абы толькі быць з табой, Сашок. Я не думала, што ты прыедзеш, хоць мне вельмі хацелася, каб ты прыехаў. Ты галодны, праўда?» Магчыма, ад разгубленасці ці адчування сваёй віны перад ім яна рабіла такія нечаканыя пераходы. Некалі ён кляўся, што ніколі не скажа ёй няпраўды, але тут чамусьці схлусіў. «Не, я обедаў нядаўна ў рэчыцы. Я на машыне ехаў». Саша шпарка падхапілася і ўзяла в адну руку яго партфель, у другую коўдру. «Хадзем у хату», і гарэзліва бліснула вачамі. «Ты прывёз дзённікі, праўда?» Яна любіла чытаць яго дзённікі, хоць верыла не ўсяму ў іх. Па дарозе падскочыла і сарвала яблык. Дзіўна, але гэта неяк адразу супакоіла Пятра. У першыя хвіліны ў яго з'явілася адчуванне, што за 3 месяцы, як яны рассталіся, Саша вельмі змянілася, пасталела, і ад гэтага як бы стала больш далёкай і чужой. Адчуванне такое палохала яго, і раптам па тым, як яна сарвала яблык, ён пазнаў сваю Сашу. Некалі на спатканнях яна часта рабіла так. Сярод сур'ёзнай размовы аб самых высокіх матэрыях раптам падскаквала, зрывала каштанці, галінку ліпы ці проста ліст, клала яго на руку і страляла. Або калі яны часам выходзілі ўвечары за горад, раптам прапаноўвала: «Давай на выперадкі». А як хораша адчуваў сябе юнак, калі яны селі за стол, адно супроць аднаго, і пачалі есці пахучае халоднае малако з чорным хлебам, у якім трапляліся неразмолатыя зерні і хрумсцелі на зубах. Як шмат хто ў яго ўзросце, Пятро ў кожнай з'яве шукаў сімвалічнага. Дагэтуль ён ніколі не сядзеў з ёй за адным сталом. За 2 гады амаль штодзённых сустрэч
У іх ні разу нават і думкі не ўзнікала, каб зайсці разам у сталоўку ці рэстаран. Не, яны нават у кіно не хадзілі. Саша ўпарта не згаджалася. Пасля яна прызналася, што саромілася свайго беднага ўбрання. Яна была з беднай сям'і, расла без маці. І вось яны сядзяць за адным сталом. Пятро не зводзіў позірку з твару дзяўчыны. У хаце гусцеў змрок, але ён бачыў яе любыя вочы. Цяпер яны глядзелі ласкава і закахана. Яна падлівала малака і ціха прасіла: «Пі, не саромейся, дзіўны ты які». Ён не пытаў, чаму дзіўны, ды яна не змагла б адказаць. Ёй было радасна, што ён прыехаў, што не толькі гучнымі словамі ў пісьмах, вершах і дзённіках, але справай даказваў сваё шчырае каханне. Але было і неспакойна на душы. Яна з трывогай чакала гаспадыні. І гаспадыня нарэшце прыйшла. Гэта была жанчына год 35, худая, рухавая і не вельмі гаваркая. Муж яе трагічна загінуў на лесараспрацоўках. Яна засталася з 2 дзецьмі, працавала даяркай у калгасе, сям'я жыла не горш за тыя, дзе былі мужчыны. Дачка, безумоўна, паведаміла ёй яшчэ на вуліцы, што да цёці Шуры прыехаў брат. Гаспадыня стрымана прывіталася кароткім роскім «здрасця» і хуткім позіркам аглядзела з галавы да ног невысокую шыракаплечую постаць хлопца. Саша збянтэжылася і няўпэўнена сказала: «Знаёмцеся, Аня, гэта мой брат». Рук адно аднаму не падалі. Пятро разглядаў гаспадыню без асаблівай цікавасці. Яны сабраліся з Сашай пайсці пагуляць за вёску, далей ад людскога вока, і ён хацеў, каб хутчэй скончыліся ўсе гэтыя фармальнасці. Гаспадыня як гаспадыня, і што іх да ўсяго іншага, разважаў ён. Вусны жанчыны скрывіліся ў іранічнай усмешцы. Брат! Нават пры слабым святле лямпы было відаць, як успыхнуў Сашын твар. Яна ўспомніла, што яшчэ на пачатку расказала гаспадыню ўсё пра сваіх сястру і малога брата. Нават паказала фотакарткі. І яна ўдакладніла упаўшым голасам: «Стрыечны». «А-а-а!» – працягнула гаспадыня і, схапіўшы дайніцу, выбегла з хаты. «Ты думаеш, яна паверыла?» – спытаў Пятро, калі яны выйшлі на вуліцу. «Няхай, я пасля раскажу ёй, яна добрая, абы маўчала цяпер, і каб дзеці не разносілі па вёсы. Гэта такое радыё!» Яны мінулі крайнія хаты, прайшлі паўз могілкі, дзе раслі бярозы, старыя і панурыя, і адразу апынуліся ў чыстым полі, залітым святлом поўнага месячыка. Ноч была ціхая, душная, і паветра моцна пахла пылам, узнятым адвячоркам з бажыной і яблыкамі. Вёска стаяла сярод поля, блізка не было ні лесу, ні рэчкі, ні нават балот, калі не лічыць невялікай сажалкі на выгане. Але хаты танулі ў зеляніне садоў, якіх, на жаль, цяпер так мала пасля ваенных пажараў. Калі адышлі далей ад вёскі, Пятро горача абняў Сашу і пацалаваў. Яна прымала яго пацалункі, як заўсёды. Ніколі не цалавала сама, але ласкава абвівала рукамі шыю, прыціскалася, і ён чуў, як часта-часта пачынала біцца яе сэрца. «Сашо, каб ты ведала, як я сумаваў гэтыя 3 месяцы, як многа і хораша думаў пра цябе, а ты яшчэ здзівілася, што я прыехаў. Ты прачытаеш у дзённіку, як я перажываў. О, пісаць ты ўмееш. Ты не верыш мне?» – прытворна пакрыўдзіўся Пятро. Яна ласкава дакранулася плячом да яго пляча. «Раскажы лепш, як вы там жылі ў Сібіры?» Яны ішлі, узяўшыся за рукі, па палявой дарозе, ён расказваў доўга і падрабязна. Саша маўчала. Пятро зноў з трывогай зазначыў, што ўсё-такі яна перамянілася, стала нейкая больш стрыманая, паважная. Ён разлічваў, што Саша пасмяецца з расказу аб тым, як у іх не хапіла грошай, каб прыехаць назад. Яны доўга вырашалі, што прадаць, і як прадавалі яго Пятрову аўтаручку, аднаго сябра чамадан, другога самага багатага пінжак. Але Саша не засмяялася. Яна сказала:
ты мог бы написать мне, и я прислала б табе грошей. У мяне ўпершыню сабралася столькі, і пад'ёмная, і зарплата. Не ведала, што з імі рабіць. Ніколі раней яны не гаварылі пра такія рэчы, як грошы. І, безумоўна, ён ні завошта не адважыўся прасіць іх у Сашы, калі б нават апынуўся ў самым цяжкім становішчы. А яна вось гаворыць так проста. І ў гэтым таксама відаць, што яна змянілася. Але да лепшага ці да горшага такая змена Пятро не мог вырашыць. Яму ўвесь час здавалася, што Саша не падобна да іншых дзяўчат, што яна асаблівая, і ён баяўся, што з гэтай матэрыяльнасцю яна страціць сваю незвычайнасць і стане як усе. Але разам з тым ён адчуваў, што такая проста яе прапанова, як і тое, што перад тым яны сядзелі за адным сталом, неяк вельмі ўжо збліжала і радніла іх. Усё гэта было супярэчліва і неяк па-новаму хвалявала. Пятро забыўся на свой смешны расказ аб тым, як яны насілі на таўкушцы рэчы. Ды і Сашы, напэўна, было нецікава гэта. Яна думала пра нешта сваё. Хвіліну яны маўчалі. Потым Саша сказала: «Да мяне прыходзіў бацька, і я аддала ўсе грошы яму». І пасля паўзы дадала: «А пасля пашкадавала. Я даведалася, што ён збіраецца жаніцца. 10 год прайшло, як памерла маці, і раптам надумаў стары. Я напісала яму злоснае пісьмо».